Добрая вестка, ці ви ужо выратаваны і маеце вечнае жыццё? Так, вам неабходна збаўлены, і вы той самы чалавек, якому трэба пачуць гэту вёстку. На самай справе, у канцы чалавечага жыцця ёсць толькі два месцы: вечнае пакаранне ў агні пекла або жыццё і вечнае збаўленне з Богам. Месца, дзе вы сканчыце свой шлях, залежыць ад вашага рашэння. Калі вы выбіраеце быць выратаваны і жыць вечна з Богам у нябёсах, то ёсць толькі адзін шлях – пакаянне і вера ў Господа Ісуса Хрыста. Калі сёння вы прымеце рашэнне павярыць, тады збаўленне ўжо стала вашым. Калі ласка, скажыце гэтыя словы з шчырым сэрцам: «Господ Ісус, сёння я веру і прымаю Цябе як майго Господа і збаўцу. Увайдзі ў маё сэрца і вядзі мяне па Тваім шляху. Амін». Калі вы сказалі гэта шчыра і ад усяго сэрца, тады сёння вы атрымалі збаўленне, і Айцец у нябёсах радуецца вам, і гэта азначае, што ваша імя цяпер запісана ў кнізе жыцця на нябёсах.